Прывітанечка! Гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды і яе ідыёцкіх наступстваў. Асноўная ўвага беларускім прапагандыстам, але не забываемся і пра ўсходніх суседзяў. Чым далей, тым больш крынжова выглядае тое, што яны там прыдумляюць. Зараз будзем разбірацца, што да чаго. Чыноўніца паскардзілася, што беларусы мала працуюць. На гэты раз не той народзец патрапіўся Таццяне Лугінай, якая раней узначальвала канцэрн Беллегпрам, а цяпер кіруе камбінатам Камволь. Когда мы приходим на работу, мы сначала попьем чай, расскажем соседке, как мы заквасили капусту, а на работе как минимум хотя бы 8 часов надо работать. Мы живем в социально ориентированном таком государстве, что не каждый до конца понимает, какое мы счастье мы живем. Работая по 8, а то иногда и меньше часов. Ствараецца ўражанне, што калі б дзяржава была не такой сацыяльнай, у Лугінай на камбінаце рабочыя не разгіналі б спінаў суткамі. У прыклад беларусам вялікая начальніца прыводзіць індусаў. У лютым яна прапанавала партнёру з Індыі даць ёй на год-два некалькіх прадзільшчыкаў, але ён адмовіў. Он мне сказал, я с удовольствием вам бы дал, но, говорит, я не могу дать, потому что вы работаете по 8 часов, у нас работают по 12. У вас работают все медленно, и я не хочу, чтобы мои люди замедлили темп. Карацей, народзец Лугінай патрапіўся не той. Вось з індусамі б атрымалася падняць Камволь з кален. Але даводзіцца пакутаваць з беларусамі і з беларускім працоўным кодэксам, які абмяжоўвае працоўны тыдзень 40 гадзінамі. Дзесяцікласнікаў з усёй Беларусі пацягнулі на вайскова-палявыя зборы. Там яны жывуць у намётах і гадуюць у сабе патрыятызм, выконваючы загады мужычкоў з ваенкаматаў. Хаця некаторыя ўсё ж спрабуюць сябе ўпэўніць у тым, што ўсё гэта не дарма. Сегодня мы оборудовали окопы. В будущем нас ждет еще много интересного. И главное, что мы готовимся к взрослой жизни, готовимся к армии. И я готовлюсь стать настоящим защитником своей родины. Ну якое ж дарослае жыццё ды без умення махаць сапёрнай рыдлёўкай. Але гэта хаця б у тэорыі можа спатрэбіцца. Ну там, ускапаць градкі на бабуліным гародзе. Але некаторым і так не шанцуе. Бо на некаторых зборах складнік, скажам так, тэхналагічны, сыходзіць у цень складніка ідэалагічнага. Песню запевай! Расцветали яблони, рукавни налево, были туманы над рекой. Ішоў 2026 год. Беларускія падлеткі хадзілі строем і спявалі Кацюшу. Піцерскі міжнародны эканамічны форум запомніцца ў асноўным трыма рэчамі. Першая – дым ад удараў украінскіх дронаў, які стаў фонам для ўсяго мерапрыемства. Другая – недарэчныя роботы, якія мусілі дэманстраваць канкурэнтназдольнасць расійскіх высокіх тэхналогій, але ў выніку прадэманстравалі хіба што іх бездапаможнасць. Итак, 3, 2, 1, старт! Ну, а трэцяе – гэта сіноптык форума. Гэтага дзядзьку завуць Юрый Дармідонтаў, і кажуць, ён заўжды такі, і ўсе свае эфіры праводзіць у гэтым стылі, чым, у прынцыпе, і вядомы. Очаровательная! Очаровательная питерская погода сегодня в Петербурге. Действительно, мы старались, и у нас получилось. Получается не всегда, но сегодня получилось как надо. Хаця галоўны крынж піцерскага міжнароднага эканамічнага форума – гэта ўсё ж такі Путин. Только вот за последнее время, не буду сейчас называть количество населенных пунктов, потому что боюсь ошибиться, но примерно 2440
тысяч квадратных километров российская армия поставила под свой контроль. Ну, вы зразумелі. 2440 тысяч квадратных кіламетраў – гэта 4 тэрыторыі Украіны. Але крамлёўскі дзед не зразумеў, што поспехі расійскага войска ва ўкраіне настолькі сціплыя, што хваліцца імі як бы і не выпадае, і ўвярнуў слова «тысяч» туды, дзе яго быць і не магло. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.